Блять. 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 А, не, пробачьте. Ура, ура, ура! Мы уже победили. Ёбаный рот. Пиздец. Мы уже победили. Yes. Блять. Не сядется аж на место от того, як мы победили. Разумеете. Вы не разумеете, там, блять, с вами все ясно давно. Привітання усім тим, хто вже поспел долучиться. Усім привітання, напишіться, наколькі добра мяне чуваць. Зараз я, мабуть, сам себе яшчэ послухаю. С телефончику тут. Хотя можно и без телефончику. Зараз, чекайте, буду себе слухать. Так, ну, по-моему, все охуительно. Павінна працаваць. А калі камусьці штосьці не падабаецца, то вы заўсёды ведаеце шлях нахуй. Гэта у нас заўсёды размова кароткая з незадаволенымі гледачамі на маіх стрымах. Можете пасмактаць сваю ўласную бібу як максімум. Так, сёння у нас эксперыментальны стрым на YouTube. Я пасяджу тут з гадзінку. Паглядзім, як у прынцыпе пойдзе гэтая трансляцыя. Наколькі будзе шмат гледачоў, актыўнасці. І калі яе не будзе, то я пайду просто на Twitch глядзець відосы. Але план такі на сёння паспрабаваць зладзіць этэр на YouTube, які будзе выглядаць як чыста размоўны стрым з магчымасцю канфы. То бок я магу як з вами папіздзець на якія-небудзь тэмы, абмеркаваць там апошнія навіны, іншыя пытанні, якія вас могуць цікавіць, можаце задаваць пытанні, звязаныя з неўрабіялогіяй, з псіхалогіяй, калі буду ведаць на іх адказ, то адкажу, калі не, то зноў ж таки пашлю вас лесам. А калі не будзе ад вас ніякіх прапановаў, тэмаў, я паспрабую пратэлефанаваць розных іншых дзеячоў. І, на мой погляд, фармат канфы, ён менавіта што больш будзе выглядаць уласціва менавіта на Ютубе, таму што тут менш цэнзуры словаў у адрозненне ад Твічу, то бок як працуе цэнзура на Твічы і як на Ютубе, гэта трошкі дзве розныя цэнзуры. Напрыклад, на Твічы нашмат прасцей глядзець відэа, ставіць музыку, у тым ліку музыку на фон. А YouTube, ён звычайна скардзіцца на такія рэчы, накладае капірайт на стрымы, можа табе стрым выдаліць, яшчэ якую-небудзь хуйню зрабіць з каналам, там страйкануць могуць у горшым такім, ну, найгоршым па сутнасці выпадку. А у Твічы, на Твічы гэта максімум, ну, у цябе там аўтаматычна проста гук вырушыць на пэўным фрагменце стрыму. Гэта не так ужо і страшна, асабліва улічваючы, што калі ты спампоўваеш сам стрым потым постфактум, то там як бы ўсе гукі захоўваюцца. То бок людзі, якія глядзяць, напрыклад, мае стрымы на Патрыёне, нагадваю, што там усе запісы стрымоў, і у тым ліку можна атрымаць паскораны доступ да іх, заплаціўшы $1 у месяц.
Але фішка ў тым, што тыя людзі, хто глядзяць на твічы ў запісе, яны не атрымліваюць ўсёй паўнаты контенту, на жаль. А на Ютубе як бы яны ў прынцыпе не маглі б ніхуя глядзець, таму што Ютуб можа выдаліць стрым праз тое, што ты будзеш выкарыстоўваць нейкі капірайтаўскі контент. Аднак на Ютубе плюс заключаецца ў тым, што можна больш усялякіх нязручных словаў казаць. Вядома, я гэтым не буду як бы злоўжываць такой тэрміналогіяй, але прынамсі, калі нешта такое праслізне ў маёй мове, гэта не будзе катастрофай, як на твічы. Вось, значыцца, гэты момант я вам давёў. Таму будзем з вами проста піздзець. Мне здаецца, вельмі шмат розных падзеяў адбылося на гэтым тыдні. І я не стрыміў даўненька з вами не бачыліся, дарэчы. Я вас бачыў усіх толькі. Так, дарэчы, дзіўнавата, што на экране аватарка, я зараз гляджу свой стрым, і справа ўнізе старая аватарка каналу. Гэта дзіўна, гэта трэба будзе наладзіць потым яшчэ неяк. Вось. Што я казаў? Даўненька не стрыміў і з вами не бачыўся, бачыў толькі вас праз экран стрыму беларусіяны, калі ён глядзеў відос мой на сваім стрыме. Акрамя таго, асабліва, хіба што праз паблік у тэлеграме. І ёсць вельмі шмат рэчаў, якія можна было б абмеркаваць, калі вам яно цікава. Я, дарэчы, перад стрымом паглядзеў фільм, экранізацыю апавядання Лаўкрафта «Whisperer in the Darkness». По-моему, неяк так яна называлася. Альбо «Whisperer in the Dark». The Whisperer in Darkness. Пераблытаў лакалізацыю артыкля. Ось, такое неблагое кінцо, насамрэч. Было знятае ў 2011 годзе, пры тым, што ўсе дэкарацыі і манера здымкі, стыль сам, і плёнка там чорна-белая, яны усе маюцца стварыць такую атмасферу хорару 30-х гадоў. І дэкарацыі ў тым ліку пачвараў і увогуле абставінаў, там тыпу пячораў, убранняў, якіх-небудзь апартаментаў, усё стылізавана менавіта пад 30-е, пад хорары 30-х. Тыя хорары, якія сабой уяўляюць эпоху пасля нямога кіно, калі ўжо перасталі здымаць кіно, у якім, якое, каб глядзець, трэба было чытаць напісана на экране. Вось, ужо з'явіўся гук. Хаця, я кажу, фільм зняты ў 2011 годзе, а само апавяданне было напісана менавіта ў 30-е. Я думаю, праз гэта у рэжысэра і з'явілася ідэя стварыць такую стылізацыю. Выглядае, у прынцыпе, прикольна, нягледзячы на тое, што увесь сюжэт быў перапісаны фактычна. Яго складана было б не перапісаць, таму што ўсё апавяданне фактычна, прыкладна 75% яго складае перапіска паміж двума сябрамі, двума такімі, даследчыкамі, можна гэта так назваць. І паказаць на гэта на экране, у прынцыпе, было б можна, ствараючы усялякія флэшбэкі, там, гульні з часам у самім фільме, але, на мой погляд, гэта выглядала б трошкі дзіўна. І цалкам слушна, што яны перарабілі трошкі сюжэт, то бок там фактычна фільм, недзе 2/3 фільмы уяўляюць сабой проста канцоўку апавядання. Яе так расцягнулі і дадавалі туды самай рознай хуйні, якая абсалютна не адпавядае таму, што адбывалася у апавяданні. Але ўсё роўна фільм досыць неблагі. Як экранізацыя, менавіта як адаптацыя, ён працуе не вельмі добра, але ў якасці проста спосабу правесці
свой вольны час топчык абсалютна. Я яшчэ учора, дарэчы, паглядзеў фільм Quiet Place, The Quiet Place, карацей, пра постапак з іншаземцамі, іншапланетянамі, якія распазнаюць людзей па гуку. Таму ім прыходзіцца пастаянна красціся на канцавінках сваіх пальцаў, размаўляць паміж сабой толькі мовай жэстаў. Цікавая задумка, хаця тупасці там таксама хапіла ў гэтым фільме, умоўнасцяў, абсалютна неверагоднага маштабу. Я не ведаю, хто глядзеў, там проста галоўныя героі за ўвесь час не здолелі сабе нават стварыць які-небудзь сейф спейс з гукаізаляцыяй, які мог бы абараніць іх ад тых самых пачвараў. Карацей, у любым выпадку фільм трымае у напружанні, мне спадабаўся. Таму, калі хтосьці задумваўся над тым, што можна паглядзець у апошнія дні, я вось гэтыя два фільмы раю. Адзін Whisperer in the Darkness і вось гэты The Quiet Place, як так ён называецца, 2018 году. І неблагія фільмецы, як на мой погляд. Вось. Пішыце што-небудзь, задавайце пытанні, ёлы-палы. Шаптун пад коўдрай. Так, гэта беларускі пераклад, ён бы так выглядаў прыкладна. Weapons глядзеў ужо? Weapons? Не глядзеў. Гэта навінка нейкая? Не глядзеў такое. Я з навінак, прям навінак, нядаўна паглядзеў Thunderbolts. Такі фільм пра супергерояў, у які уводзіцца імбовы персанаж The Void, які па сваіх суперздольнасцях не мае абсалютна сабе роўні. Магчыма, нават які-небудзь супермен. Я не ведаю, хто там яшчэ ёсць такі неверагодна магутны, хто можа магутныя удары нанасіць па ціцках, самі ведаеце каго, падобнага па сваёй сіле. Гэта ў 25-м годзе выйшаў фільм. Некалькі месяцаў таму ён з'явіўся ў лічбе, але я паглядзеў яго толькі нядаўна. Неблагі таксама, неблагі. Толькі вось гэтая лінія з псіхатэрапіяй, з тым, што трэба прыняць сябе, і сюжэт гэта ўплецена так, што там пастаянна фактычна, все праблемы вырашаюцца з дапамогай псіхатэрапіі. Я асабліва нічога супраць фундаментальна псіхатэрапіі не маю, але гэта проста не той, каб цікава глядзець. Не той, каб цікава, каб быў на гэтым завязаны ўвесь сюжэт. Разумееце мяне? Чаму на Ютубе? На Ютубе я ўжо паясніў на пачатку стрыму, гэта тэставы стрым. Пасядзім з гадзінку, калі не будзе актыву ў чаце, я пайду проста на Twitch глядзець відосы, а на Ютубе я падрубаю, каб папіздзець і, магчыма, пазакідваць каго-небудзь у канфу, таксама пасядзець у канфе, паразмаўляць. Таму што менавіта размоўны фармат на Ютубе, мне здаецца, больш вольным і менш абмежаваным усялякімі цэнзурамі, чым на Твічы. А на Твічы я хачу ладзіць іншыя рубрыкі. То бок я хачу зараз злазіць так. У мяне ў бліжэйшы час будзе больш магчымасцяў стрыміць, і таму я хачу падзяліць фарматы на розныя пляцоўкі. Я планую стрыміць, прынамсі 2 разы на тыдзень, і па суботах я буду працягваць стрыміць на Твічы, так жа сама, як я гэта рабіў раней. Я буду стрыміць прагляд відосаў, я буду запрашаць туды гасцёў цікавых усялякіх і браць інтэрв'ю. Я буду там чытаць лекцыі па нейрабіялогіі. І яшчэ якую-небудзь хуйню прыдумаем, я думаю. Ёсць шмат розных ідэяў, проста некаторыя з іх у ідэале павінны ўключаць другую асобу, якая са мной магла паразмаўляць, альбо прынамсі адну асобу, скажам так, можна і больш, якія маглі б са мной размаўляць, таму што ў мяне былі ідэі там падкасту пра фільмы, пра серыялы,
падкасту якога-небудзь больш звязанага з навукай, калі б я знайшоў якога-небудзь псіхолага, напрыклад, які мог бы мне апанаваць у такой дыскусіі паміж нейрабіёлагам і псіхолагам. Была ідэя стрыміць прагляд фільмаў, але над гэтым трэба яшчэ падумаць, бо там проста вымаганні з'яўляюцца новыя, трэба проста знайсці якую-небудзь пірацкую пляцоўку, якая дазволіла б мне глядзець беспасрэдна гэтыя самыя фільмы з капірайтам, каб не стацца, што мне заблочыць там Twitch, YouTube і гэтак далей. Гэта праблематычна, таму што пераход на новую пляцоўку заўсёды будзе суправаджацца абніжэннем онлайну. То бок, я не ведаю, калі хтосьці з данатараў маіх шэйхаў зацікаўлены ў такім фармаце, мы можам з імі гэта абмеркаваць. Мабыць, яны маглі б заданаціць пэўную суму на тое, каб гэты праект усё ж такі запусціць і каб нейкі фільм паглядзець. То бок, мне не патрэбная там асобная сума ў данаце, каб проста запусціць. Не, проста я хачу бачыць, што гэта ў прынцыпе цікава, што хтосьці гатовы замаўляць фільмы на прагляд, каб гэта сталася рэгулярнай рубрыкай на маім канале. Вось. Калі казаць пра YouTube, то тут я хачу стрыміць размоўныя стрымы і конфы. Менавіта так. Я ўжо распавядаў на пачатку стрыму пра абмежаванні, якія стварае YouTube для рознага роду контенту, у тым ліку для музыкі і для відэа. Таму відэа і музыку мы пакідаем на Twitch, а на YouTube будзем чыста піздзець. Ну, я так, прынамсі, пакуль што гэта бачу. Так, Сакура і Цунаде. Гэта анімэ нейкае? Не, я анімэ прынцыпова не гляджу, я ганаруся тым, што ў сваім жыцці я з анімэ бачыў толькі адзін тайтл, ён называецца Prison School. Ну і рознага кшталту іншыя анімэшныя, так бы мовіць, тайтлы, пра якія я не буду вам распавядаць. Я хаджу проста і ўсім раю, паглядзіце ахуіцельнае анімэ Prison School. Гэта адзінае анімэ, якое я паглядзеў у сваім жыцці, і я яго ўсім раю. Я лічу, што гэта ахуіцельна. Што я паглядзеў толькі адно анімэ ў сваім жыцці, і гэта быў Prison School. Це ж проста пиздец. Уявіце сабе гэтую хуйню. Гульнявы сумесны думаў. Гульнявы можна, просто разумееш, ось беларусіяна. А вось паглядзі на свой онлайн, на стрыме, дзе ты глядзеў відосы і піздзеў з аўдыторыяй, а потым паглядзі на онлайн на сваіх гульнявых стрымах. На жаль, наколькі я змог зразумець, у тым ліку заповедаў іншых стрымераў, у тым ліку расійскамоўных, гульні на стрыме гэта заўсёды мінус онлайн. То бок, людзям не цікава глядзець на тое, як хтосьці гуляецца ў гульні, калі гэта не якія-небудзь вядомыя дзеячы па тыпу там у расійскамоўным сегменце Мэдысон, у беларускамоўным сегменце, ну, такіх фактычна няма, там нават Рудзі збірае каля 20 онлайну, гэта не аб чым, нават па беларускіх мерках. Гульнявыя стрымы гэта мінус онлайн. То бок, нават калі гэта гульнявы стрым, сумесны, скажам, гэта павінна быць нешта кшталту падкасту альбо нешта кшталту кааператыву, у які гуляла б адразу некалькі чалавек. І гэта маглі б быць не толькі гульні, менавіта відэагульні, а ў тым ліку якая-небудзь там мафія, хуяфія, такое нешта, што заснаваная на камунікацыі паміж рознымі дзеячамі, на ўзаемадзеянні, на рофлах, якія ствараюцца праз гэта. І як бы гэта можа быць цікава аўдыторыі. А проста сядзець, стрыміць гульні, і менавіта гульні, калі контент увесь заснаваны на гульні, гэта хуйня, гэта не працуе, гэта проста кал, хуйня, гаўно. Прывітанне, Маргінес. Бачыў там Фуэнтасу па ходу грошай не занеслі ей как старыкі.
Цяпер супраць РФ, ого. Ну я не шару за Фуэнтесам, мне похуй. Але калі чарговы наш хлопчык забіўся не нашым, не хлопчыкам, то я ў гэтым не бачу нічога благога. Хаця калі гэта які-небудзь дэгенерат з паловай мазгоў, то магчыма гэта наадварот пагоршыць сітуацыю ў нашым дыскурсе. Хаця, блядь, пагоршыць сітуацыю ў нашым дыскурсе немагчыма. Асабліва ўлічваючы якімі паведамленнямі поўніцца Твіттер апошнім часам ад нашых паўднёвых суседзяў, я маю на ўвазе Беларусь. Ну, у сэнсе ад нашых паўднёвых суседзяў Беларусі. Гэта поўны крэп. То бок я б хацеў, каб гэтыя людзі засталіся, блядь, у расійскім лягеры і не высоўвалі адтуль свайго носу. А на стрыме, дарэчы, нармальная тэма. Ты пра сумесныя стрымы, у сэнсе гульняў, там мафіі. Ну так, ну гэта неблагая ідэя. Праблема толькі ў тым, што амаль што няма з кім такое рэалізоўваць. Але будзем спрабаваць. У тым ліку розных усялякіх новых дзеячоў на стрымы сюды да нас дадаваць. Як вы маглі заўважыць, апошнім часам я стрыміў то ў асноўным толькі прагляд відэа, і з пункту гледжання заробку гэта бывае вельмі добра насамрэч. То бок, ну, я не атрымліваю нейкай вялікай колькасці данатаў, але калі я атрымліваю гэтую вялікую колькасць, это менавіта што прагляд відэа. А размовы гэта проста для душы і для контенту, шчыра кажучы, для культуры. І я хачу проста разбавіць новымі фарматамі свае стрымы. Я даўно не рабіў інтэрв'ю, даўненька не запрашаў вялікай колькасці людзей на свой стрым, на сваю трансляцыю. Буду спрабаваць гэта рабіць больш актыўна. Прынамсі, гэта ёсць у маіх планах. Сёння ў нас, дарэчы, шмат часу, можам сядзець, калі па беларускім часе, да першай ночы, без праблем. Таму задавайце свае пытанні, пішыце паведамленні, можам абмеркаваць навіны, можам абмеркаваць якія-небудзь пытанні, звязаныя з нейрабіялогіяй, з псіхалогіяй. Калі я буду ведаць адказ на вашыя пытанні, то адкажу. А калі не будзе пытанняў, то я проста паспрабую вось таго ж беларусіяну закінуць у канфу і будзем пиздзець на пацеху публіцы. Нарэшце нармальная платформа. Я з Твічу не сыходжу. Паўтаруся, я проста падзяляю фарматы на розныя пляцоўкі. Я супраць рэстрыму. Я лічу, што рэстрым ён псуе статыстыку. І трэба проста стрыміць нейкую адну рубрыку на адной пляцоўцы, іншую на іншай. Сёння у нас рубрыка пиздежу. І пиздеж пиздежу найбольш адпавядае пляцоўка ютубаўская. Дарэчы, заклікаю вас ставіць падабайкі на трансляцыю. Я гляджу, тут немало чалавек ужо далучылася. Падпісвайцеся на канал. У чат я зрабіў у чаце сёння абмежаванне толькі для падпісантаў, каб проста людзі падпісваліся, бо прыкладна палова асобаў, якія глядзяць мае відосы, напрыклад, глядзіць іх без падпіскі. І я вас заклікаю і падпісвацца, і ставіць падабайкі. На Ютубе узнікла, урэшце рэшт, больш-менш працуючая нейкая сістэма распаўсюду менавіта трансляцыяў. То бок, чаму я упершыню ўвогуле ў самым пачатку перайшоў з Ютубу на Твіч. Твіч нашмат лепей распаўсюджвае трансляцыі, а на Ютубе тады такой функцыі не было. Зараз яна з'явілася, хоць і ў абмежаваным фармаце. Напрыклад, калі вы гартаеце шорцы на Ютубе, вы можете натыкнуцца проста выпадкова на нейкую трансляцыю. І гэта цікава. Таму, магчыма,
гэты накірунак стрымінгу таксама досыць перспектыўны. Ну, праверым. Сёння, як я ўжо сказаў, гэта эксперыментальны стрым. Паглядзім на вашу актыўнасць, паглядзім на, у тым ліку, актыўнасць у чаце. І наколькі мне гэта будзе цікава рабіць. Вось. Неяк так. А што, стаміўся ад Шабуцкага? Я не стамляюся ад ніводных відосаў, за якія мне плоцяць, разумееш? Праблема ў тым, што мне здаецца, што канал увайшоў у такі перыяд застою, і нам патрэбныя новыя фарматы, разнастайныя пляцоўкі, новыя людзі на этэрах. Карацей, нейкай навізны трэба дадаць, таму што пачынае пастухаць праект, а мне гэта не падабаецца, таму што камусьці з вас магло падацца, улічваючы, што там колькасць падпісчыкаў асабліва не расце, гледачоў таксама, вам магло падацца, што гэта простое, што мне проста не цікава рабіць нейкі новы контент, альбо што яго ў прынцыпе немагчыма стварыць, што няма ніякіх людзей, якіх я мог бы запрасіць на свае трансляцыі, што нібыта беларускі сегмент інтэрнэту і ютубу, у тым ліку ён настолькі маленькі, што мне застаецца толькі сядзець і глядзець замоўленыя вамі відэа. Але гэта не так. Просто ў мяне не было магчымасцяў рабіць падобны контент на падабаючым узроўні якасці. І цяпер з'явіцца больш такіх магчымасцяў. Таму вось. Сёння на ютубе. Але магчыма, што пяройдзем у нейкі момант на Twitch, калі будзе зусім тухла. Так. Маргінес, якое меркаванне наконт закрыцця межаў і нашых новых сяброў з Амерыкі, якія прыехалі паглядзець навучэнне? Пачну з канца. Пра сяброў з Амерыкі я толькі чуткі чуў, я пакуль што не паглыбляўся ў тэму. Не магу нічога сказаць на гэты конт. Але калі нейкія амерыканцы прыходзяць і кансультуюць альбо кансультуюцца з беларускімі вайскоўцамі, я на гэта гляджу як станоўчыя змены, таму што любая камунікацыя з амерыканцамі сёння будзе на карысць рэжыму Лукашэнкі, а значыць, Беларусь будзе заставацца незалежнай краінай, як бы гэта парадаксальна не гучала. А наконт закрыцця межаў, глядзіце, у мяне такое меркаванне, я калі ўпершыню пачуў пра закрыццё межаў, я сказаў, што гэта цалкам слушнае рашэнне, і абстрагуючыся ад кантэксту, ад папярэдніх рашэнняў усіх, гэтае рашэнне канчатковае, яно абсалютна для мяне, напрыклад, зразумелае, і няма чаго неяк моцна эмацыянаваць з гэтай нагоды. Але гэта не значыць, што беручы пад увагу кантэкст, у мяне меркаванне застанецца тым жа самым. Вядома, я падтрымліваю Зянона Пазняка ва ўсім тым, што ён казаў наконт знешняй палітыкі еўразвязу, які вырашыў санкцыямі задушыць беларускі рэжым, каб ён проста лёг пад Расею. І ў тым ліку часткай гэтай еўразвязаўскай палітыкі займаецца Польшча на сваю шкоду, насамрэч. То бок у інтарэсах Польшчы было б наадварот дамовіцца з рэжымам Лукашэнкі пра нейкія паслабленні, пэўныя кантакты, якія маглі б Лукашэнку даць прастору для манеўраў у еўразвязе у камунікацыі з захадам. І амерыканцы менавіта гэтай стратэгіяй сёння займаюцца і робяць абсалютна слушна. Польшча, асабліва пад урадам Туска, хаця не абавязкова, раней была прыкладна тая ж самая палітыка спісу, то бок што Право і справядлівасць, што грамадзянская платформа асабліва з гэтага пункту гледжання не адрозніваюцца і не адрозніваліся. Ну, ПіС заўсёды быў больш за тое, каб беларусаў проста завозіць на тэрыторыю Польшчы, але пры гэтым не мець ніякіх кантактаў з Лукашэнкам.
Платформа грамадзянская вырашыла, што яны і беларусаў не хочуць запускаць, і кантактаў яны не хочуць мець, а хочуць, каб Лукашенко аддаў уладу, ну, не ведаю, Святлане Ціхановскай, Павлу Латушку, Мікалаю Статкевічу, хуй ведае каму. Абсалютна недальнабачная палітыка, што еўразвязу, што ў прыватнасці Польшчы. І вядома, што калі ты вядзеш такого роду палітыку, няма чаго здзіўляцца таму, што Лукашенко, ну, ён ідзе на паваду ў Пуціна і праводзіць гэтыя самыя навучанні, хаця зноў ж такі, наколькі я ведаю, павінна было прыехаць на навучанне 20 000 вайскоўцаў расійскіх, а па выніку у вучэннях прымае ўдзел 7 000, пры гэтым, здаецца, з іх, я вось не памятаю, ці то 6 000 беларусаў было, ці то 6 000 расейцаў. Я магу блытаць зараз, забылася мне гэтая дэталь. Ну, карацей, іх нейкая мелепіздрычная колькасць, гэта не выпадак па ходу вучэнняў у 22-м годзе. Але ўсё ж такі, можна было б з Лукашэнкам дамовіцца, каб гэтае вучэнне, напрыклад, адкласці. Вось. А калі ты... Пачакайце, мне трэба акошка адкрыць, а то я пачынаю загаворвацца праз тое, што мне кіслароду не хапае. Калі ты прымаеш шэраг неправільных рашэнняў у абмежаванні кантактаў з беларускім бокам, то у цябе проста не застаецца ніякага варыянту, акрамя таго, каб потым зачыніць мяжу цалкам для грамадзянскага транспарту. Мяне пыталі, тыпу, ты што думаеш, што расійскія танкі пойдуць на Варшаву праз памежныя пераходы? Ну, вядома, не, але праца на памежных пераходах, дзе стаяць кіламетровыя чэргі, проста натуральным чынам задзейнічаюць памежнікаў, якія маглі б у гэты самы час займацца нечым іншым. Таму, ну, у сэнсе абмежавання вытрачы вытраты рэсурсаў на мяжы, гэта мае свой сэнс. Не трэба тут уключаць дурашкоў і скардзіцца на палякаў, што яны нібыта чакаюць, што закрыццё межаў з Беларусю надасць ім нейкую перавагу на поле бітвы. Гэта не так, але гэта і не прадугледжваецца. Вядома, я, зноў ж такі, паўтаруся, лічу такую палітыку недальнабачнай. З самага пачатку яна была такой проста. Зараз мы бачым фінальная, магчыма, а магчыма і не фінальная. Магчыма, ўсё ж такі межу адчыняць, хаця заявы польскага боку не абнадзейваюць, шчыра кажучы. Але магчыма, гэта фінальны этап той бездарнай палітыкі ў дачыненні да Лукашэнкі з боку еўразвязу. Але гэта не азначае, дарэчы, хачу звярнуць вашу ўвагу, што гэта не значыць, што такія кантакты немагчыма аднавіць, што цягнік ужо сышоў і ніколі не вернецца. Не, проста трэба, каб талковыя людзі прыйшлі да ўлады ў Польшчы, якія маглі б гэтым пытаннем заняцца. І ўсё. Ну, прынамсі, не будзе позна, пакуль Лукашенко жывы і пакуль Беларусь захоўвае фармальную незалежнасць. Калі Лукашенко не стане, заб'юць яго, напрыклад, альбо ён сам памрэ проста ад хваробаў, ад старасці, то ёсць некалькі сцэнараў таго, як можа працягнуцца існаванне альбо неіснаванне беларускай дзяржавы, але я стаўлю на сцэнар проста далучэння Беларусі да Расіі, ці то проста непасрэдна, ці то праз нейкага стаўленіка тыпу Бабарыкі, альбо яшчэ каго-небудзь. Ну, Бабарыка, скажам, ужо не мае такой лаяльнасці ў бок Крамля, як раней. Знойдуць якога-небудзь іншага прарасійскага уебана,
Беларусі імі поўніцца, у тым ліку. Ну, і не тое, што ў тым ліку, а тым больш чыноўнічы апарат. Нам патрэбны новы стрым з Марго. Я думаю, што ранавата. Мабыць, вясной напішу яму з такой прапановай. А мабыць, ягоныя гледачы яму нагадаюць пра гэта, і ён мяне запросіць. Наколькі я ведаю, дарэчы, ён апошнім часам проста не запрашае нікога на свае стрымы. То бок, а напрошвацца я не хачу. Яго забанілі на твічы, дарэчы, пасля стрыму са мной. Я не прыношу удачу, разумееце, таму, магчыма, ён не захоча са мной стрыміць. І ён не робіць гасцявых стрымаў, наколькі я ведаю зараз, яму гэта рабіць недзе. Я не разумею канкрэтна, у чым палягае праблема ягоная, чаму ён, напрыклад, на YouTube не пойдзе стрыміць гасцямі. Але, ну, не мне ўмешвацца ў ягоныя працоўныя моманты. Нам патрэбны стрым з Шабуцкім. Так, хуйсельны, я проста мару пра гэтае гаўно. Кім можа працаваць неўрабіёлаг, акрамя даследчыка ці выкладчыка? Да хуй ведае, кім можа ў прынцыпе працаваць любы чалавек з навуковай адукацыяй. Ну, гэта творчая тэма, разумееш, ты калі атрымліваеш вышэйшую адукацыю, любую, абсалютна, нават можна не казаць пра навуковую. Калі ты атрымліваеш вышэйшую адукацыю, то спектр працаў, на які ты можаш уладкавацца, ён досыць шырокі. І часамі варыянты абсалютна непрадказальныя. Таму што у вышэйшай установе цябе не навучаюць нейкай канкрэтнай функцыі, якую ты мог бы выконваць як там чалец грамадства у нейкім тэхналагічным працэсе, скажам так. То бок, ну, максімум якія-небудзь хімічныя спецыяльнасці, скажам, пасля якіх можна было б пайсці на вытворчасць. Але вось бярэм прыклад з тым жа праграмаваннем. Праграміст, калі ён вывучаецца на праграміста, ён можа працаваць у абсалютна розных галінах. І я вам, мабыць, адкрываю вялікую тайну, але неўрабіёлагі, яны таксама вывучаюць мовы праграмавання ў рамках навучання. І калі мне, напрыклад, бы настапіздзіла абсалютна неўрабіялогія, што пакуль што не наступіла, і я спадзяюся, не наступіць, але калі б мне абсалютна настапіздзіла гэтая галіна дзейнасці, я мог бы падацца ў IT, таму што я ўжо ведаю, ну, скажам, 2 мовы праграмавання. Я мог бы вывучыць якія-небудзь яшчэ, гэта не праблема. Нейкія асноўныя веды, скажам, матэматычныя, статыстычныя, фізычныя, хімічныя, біялагічныя у мяне маюцца. Перавага біёлагаў, у тым ліку неўрабіёлагаў, заключаецца ў тым, што ты у працэсе навучання ва ўніверсітэце па сваёй спецыяльнасці знаёмішся так ці інакш з абсалютна рознымі галінамі чалавечай дзейнасці. І пачынаючы там з чыста тэхнічных такіх натуральных навукаў і скончваючы нават гуманітарнымі аспектамі. Вось у нас, напрыклад, трэба мець 5 балаў. У нас кожны прадмет мае пэўную вагу, пэўную колькасць балаў. І трэба за працэс навучання за 3 гады бакалаўрыяту набраць 180 гэтых самых балаў. І 5 балаў з іх павінна быць прызначана на гуманітарны прадмет. Ну, у нас звычайна гэта там філазофія. Вось. Таму, блядь, я, атрымаўшы дыплом неўрабіёлага, планую на сённяшні дзень пайсці працаваць менавіта як неўрабіёлаг у навуку. І ў тым ліку не гаржу тым, каб быць выкладчыкам ва ўніверсітэце, не ў школе. Але калі мне гэта ўсё настапіздзіць, я буду мець шырокі спектр тых рэчаў, якімі я мог бы заняцца акрамя гэтага. Пытанне недарэчнае абсалютна. У Кракаве, дарэчы, самая вялікая ў Польшчы неўрабіялагічная школа. Тут размешчаны інстытут фармакалогіі Польскай акадэміі навук, у якім я праходзіў пару разоў валанцёрства, дзе фактычна ўвесь інстытут фармакалогіі займаецца рознымі аспектамі неўрабіялогіі.
То бок там у асноўным займаюцца даследаваннямі такімі біяхімічнымі, але ўсе яны накіраваныя на тыя ці іншыя хваробы нервовай сістэмы, там дэпрэсія, шизофрэнія, розныя там іншыя неўрадэгенератыўныя хваробы, пытанне стрэсу, там шмат працаў робіцца на псіхадэліках у тым ліку. І гэта адзін інстытут. Ёсць яшчэ інстытут заалогіі, якім таксама, здаецца, 3 неўрабіялагічныя лабараторыі. То бок, месца дохуя. І Кракаў гэта адзіны горад у Польшчы, і Гілёнскі універсітэт, у якім я навучаюся, гэта адзіны універсітэт у Польшчы, у якім існуе спецыяльнасць кірунак неўрабіялогія, нават у бакалаўрыяце. І існуе магчымасць у магістратуру пайсці на неўрабіялогію і развівацца далей тут як неўрабіёлаг. Гэта проста самая такая здатная, самая прыдатная глеба ва ўсёй краіне для таго, каб быць неўрабіёлягам. Таму праблемы з уладкаваннем у мяне быць не павінна, я так лічу. Блогерам, стрымерам... так, я магу быць стрымерам, мне гэта таксама... Мне таксама нічога не перашкаджае быць ім. Ёсць такое. Так... Прывітанне Марыгінез. Мне 17 гадоў. Я паступіў у Польшчу. У Польшчу паступіў. На які завод ты паступіў? Сёння з'язджаю з Беларусі. Можаш даць некалькі парад? А ты праз Літву едзеш? Мяжу ж зачынілі ўжо. Парады, некалькі парад. Я не ведаю, парады гэтыя могуць залежаць ад таго, у якой сітуацыі ты знаходзішся, ці ведаеш ты польскую мову, куды ты паступіў, на які кірунак, у якім горадзе ты навучаешся. Галоўная парада, якую я магу табе даць, не станавіся часткай нацыянальнага беларускага гета за мяжой. Старайся завесці сабе знаёмых сярод палякаў. Гэта самае важнае. Таму што, калі ты не будзеш гэтага рабіць, ты не будзеш мець ніякіх перспектываў для таго, каб развівацца ў гэтай краіне. Абсалютна. Калі ты не будзеш кантактаваць з палякамі, то ты будзеш, як я ўжо сказаў, часткай гэтага беларускага гетта, у якім асноўнае, чым людзі звычайна займаюцца, гэта п'юць і спраўляюць хаатычны неахаваны секс. Яно табе не трэба, я дакладна кажу. Таму паспрабуй знайсці знаёмых, сяброў сярод палякаў. Ты будзеш чуць ад усялякіх лузераў беларускага, украінскага паходжання, якія будуць табе распавядаць, што знайсці сабе сяброў сярод палякаў немагчыма, таму што яны нібыта ставяцца да нас як да людзей другой катэгорыі. Але калі ты вучышся ва ўніверсітэце, будь свядомы таго, што ты знаходзішся ў лявацкім асяроддзі. Там усім паебаць, якое ты маеш паходжанне. Не вядзіся на аповеды лузараў, шукай сабе сяброў, шукай сабе знаёмых, як мага больш менавіта сярод палякаў. Удзельнічай у розных кшталту мерапрыемствах, якія арганізуюцца ў рамках універсітэту і не толькі. Калі ў цябе ёсць уже нейкі ўзровень польскай мовы, але пры гэтым ты, скажам, не тое, каб часта камунікаваў менавіта з носьбітамі польскай мовы, то гэта вельмі бустане проста твой узровень. Ты нават не усведамляеш сабе, наколькі моцна цябе бустане хаця б год такой працы, такога наладжвання кантактаў з палякамі. Такі год проста камунікацыі з мясцовым насельніцтвам не можа параўнацца там з 5 гадамі вывучэння польскай на дыстанцыі, скажам, праз нейкія падручнікі, відосы, нават калі ў цябе ёсць рэпетытар па польскай мове. Гэта не дасць таго эфекту.
табе трэба менавіта што знаходзіць сабе кантакты сярод палякаў. Гэта такая агульная парада, якую я магу даць любому чалавеку, які пераязджае ў Польшчу з Беларусі, але калі хочаш нейкіх больш канкрэтных рэчаў ад мяне пачуць, то удакладняй сваю сітуацыю. Кіраваць пагрузчыкам на складзе. Так, это я таксама магу. Я, дарэчы, працаваў на складзе. Я магу сабе парадзіць з фізычнай працай у тым ліку. Маглі б часова закрыць мяжу толькі для транзіту кітайскіх грузаў. Навошта закрываць мяжу грамадзянам не ясна. Я ўжо паясніў, што закрыццё мяжы абніжае загружанасць памежніцкага апарату Польшчы. У іх проста з'яўляецца больш свабодных рук, якія яны могуць пусціць на стварэнне якіх-небудзь натуральных межаў, напрыклад, забагніванне мяжы, каб стварыць яе непрыдатнай да перасячэння вайсковай тэхнікай. А вядома, хто так, мяне свайпнуўся чат. Вядома, хто Статкевіч па масці, бо я ўпэўнены, што калі чалавек паважаны, то мільярд беларусаў бы яго абралі. Канешне, калі пакрыўджаны, то тут усё палітычны труп. Я думаю, што трэба быць найніжэйшай масці, каб падабацца беларускаму народу. Чым больш ты апушчаны, тым больш быдла цябе будзе паважаць і за цябе галасаваць адпаведна. Дарэчы, калі кагосьці цікавіць маё меркаванне па Статкевічу, можаце задаваць пытанні, я адкажу. У мяне досыць непапулярнае яно. Хаця я чуў таксама, што нібыта беларускі твітер, нават твітер, месца, у якім жывуць самыя ебанутыя прадстаўнікі беларускага медыа, нават яны падзяліліся ў меркаваннях у дачыненні да Статкевіча. Я, калі коротка казаць, стаўлюся негатыўна да ягонага ўчынку. Хто хоча пачуць разгорнуты адказ, пішыце ў чат. Русакі не прыехалі на вучэнні па сваёй волі. Усе сілы занятыя на штурме задняй сценкі кароўніка пад Купянскам. Да хуй ведае. Па чыёй волі яны прыехалі. Я думаю, што калі б не было... Хаця, зноў ж такі, не ведаю. Я хацеў сказаць, што калі б не было волі расейцаў, то гэтых вучэнняў бы не адбылося, але з іншага боку Лукашэнку, напрыклад, у тым ліку карысна гуляцца з Захадам, пагражаючы яму ўварваннем з боку Расіі. То бок, магчыма, мы назіраем чарговыя 6D шахі і проста не ўсведамляем сабе гэтага. Яны думаюць, што мы абсалютна нулёвыя, але, ведаеце, мы тут на маім канале не такія ўжо і нулёвыя. Мы такія рэчы бачым у тым ліку. Аперацыя Труба 3.0 важней. Трэба, каб да ўлады ў Польшчы прыйшоў Зянон Пазняк. Я с тобой абсолютно згодная. Только никому не кажите, блядь. Я лічу, что Пазняк повинен быть президентом Польши, а Польша повинна быть президентской республикой. И она повинна долучиться до себе Гродно, блядь. И Виль... Не, стоп. Не, все. Я не веду, хто гэта казаў зараз. Я забаню гэтага чалавека просто ў пізду. У канферэнцыю просто зайшоў нейкі ебанат. Вось. Я асуджаю пасяганне на тэрытарыяльную незалежнасць іншых суседніх з Беларусю дзяржаваў. Я асуджаю Пазняка увогуле ўсіх, хто знаходзіцца ў маім чаце. Мозги гэта суп, все ж таки не, я думаю, суп. Давай ты у тайм-матч пойдешь, а? Давай ты пойдешь у тайм-матч, а? Иди ты у тайм-матч на 10 хвилинок. Так.
Дык стрыміў на Ютубе з Лёўкіным. Ну, з Лёўкіным, а ты думаеш, што ў яго прапановы былі толькі ад Лёўкіна? Мне здаецца, што з Лёўкіным ён пастрыміў праз тое, што гэта, блядь, Лёўкін. Што гледачы прасілі, і Лёўкін гэта проста паважаны чалавек. Гэта і вайсковы, і музыка ахуительны. Таму, блядь, з Лёўкіным грэх не пастрыміць. А з нейкім жалкім маргінезам нахуй трэба, у прынцыпе. Яшчэ і канал забаніць чарговы. Я ўмею такія рэчы праварочваць. ВНУ вучаць выконваць функцыю гоя ў грамадстве. Ну, залежыць ад спецыяльнасці. Некаторыя менавіта гэтаму і навучаюць. Некаторыя спецыяльнасці навучаюць наадварот выконваць функцыю нагляду за гоямі. Але не буду называць, што гэта за спецыяльнасці. Neurobiologия, блядь. Текс. Маргінез будзе займаецца праграмаваннем мазгоў. Ну, я гэтым ужо займаюся прямо зараз на стрыме. Гэта гіпноз, гіпнатычная праграма. Вайб-кодерам вайб-кодерам стаць ад душы. Ты ўжо зараз мог бы пайсці ў айцішку, калі захацеў бы, тым жа дата-аналітыкам, але ёсць да сракі магчымасцяў быць даволі вузкім спецыялістам, дзе кампаніі патрэбны прогер, але з ведамі хімцібе. Ну вось. Зноў ж такі, я не іду ў айцішку зараз, напрыклад, не таму, што я, блядь, абмежаваны ў сваіх ведах, скажам. Я мог бы іх падцягнуць, нават калі б я быў абмежаваны. Праблема ў тым, што я не хачу гэтым займацца, я хачу займацца неўрабіялогіяй і пісаць у тым ліку якія-небудзь скрыпты для аналізу даных менавіта ў рамках сваёй даследчыцкай дзейнасці. Вось я, дарэчы, у гэтым годзе буду пісаць свой дыплом у лабе неўрафізіялогіі Інстытуту заалогіі. Тэму канкрэтную яшчэ не абраў, але гэта будзе так ці іначай звязана з сістэмай дапамінергічнай у мазгах. Цікавая, дарэчы, тэма. У прынцыпе, я распіжуся, калі ўжо ніхто нічога не піша. Я трошкі распіжуся, распавяду, што звычайна дафамін прадстаўляюць у папулярнай літаратуры і папулярных лекцыях як гармон альбо медыятар шчасця, медыятар задавальнення. Гэта не мае абсалютна нічога агульнага з рэчаіснасцю, таму што першыя даследаванні ў гэтай галіне паказвалі, што пацук, напрыклад, націскаючы на кнопку сваёй клетцы, мог бы атрымліваць разрады ў дапамінергічныя нейроны ў сваіх мазгах, і даследчыкі вынайшлі, што такія пацукі яны нават потым адмаўляюцца ад ежы і проста працягваюць націскваць на гэтую кнопку, атрымліваць разрады ў дапамінергічныя нейроны і вылучаць дафамін. З гэтага зрабілі выснову, нібыта дафамін гэта медыятар задавальнення, які прымушае пацука націскаць на кнопку, што менавіта гэты самы медыятар ён ляжыць у аснове ўсіх наркатычных залежнасцяў альбо не наркатычных залежнасцяў, скажам, ад цукру ці ад кампутарных гульняў. А потым апынулася, што гэта ўсё абсалютная бздура, бо за задавальненне, за пачуццё прыемнасці, груба кажучы, зноў ж такі мазгі гэта не суп, але груба кажучы, адказваюць усялякія эндарфіны, энкефаліны, такія эндагенныя апіоіды, якія маюць пептыдную структуру і да дафаміну ніякага прамога дачынення прынамсі не маюць. Але дафамін ён выконвае дзве асноўныя функцыі. Ёсць дафамін базавы, ёсць дафамін фазовы. Базавы дафамін, базавы ўзровень дафаміну, зноў ж такі гэта пэўнае спрошчванне, таму што мы зараз кажам пра дафамін там, скажам, у спіннамазгавой вадкасці, але на ўзроўні хаця б нават такіх аналізаў мы можам пэўныя высновы зрабіць.
базавы дафамін ён адказвае за ўзровень матывацыі. Абніжаны танічны такі ўзровень гэта нізкая матывацыя, падвышаны ўзровень танічнага дафаміну гэта адпаведна высокая матывацыя. А фазовы дафамін, які рэзка выбухае ў адказ на нейкія падзеі ў знешнім атачэнні, адказваюць за планаванне і за дастасаванне да нейкіх нечаканых зменаў у атачэнні. Ён можа альбо падвышацца рэзка, альбо рэзка абніжацца ў залежнасці ад таго, ці гэта было чаканае, ці гэты ўплыў на нас быў чаканы, гэтая падзея, якую мы адчулі на сябе, ці наадварот нечаканая. То бок гэта такая сістэма матывацыйна-планавальніцкая, неяк так. І да задавальнення менавіта гэта ніякага дачынення не мае. І нават вось гэта паточнае акрэсленне сістэма ўзнагароды не зусім пасуе да дафамінавай сістэмы, таму што яна ні за што не ўзнагароджвае. Яна працуе альбо на матывацыю, альбо на проста фармаванне памяці літаральна. Таму што новыя падзеі нечаканыя ў асяроддзі, яны павінны змяніць нашыя паводзіны, каб да іх дастасавацца. І ў гэтым бярэ ўдзел дафамінавая сістэма. Цікавы аспект, насамрэч. Асабліва ўлічваючы, што дафамінавая сістэма яна працуе таксама па сваіх унутраных механізмах, унутраных правілах, якія могуць не залежыць ад знешніх стымулаў. Ну, яны як бы залежаць у пэўным сэнсе ад знешніх стымулаў, але тут як у сістэме зроку. Сістэма зроку працуе, калі што, не на аснове таго, што святло падае на нашу сятчатку, на нашу рэтыну, потым сігнал праходзіць па зрокавых нервах, там заходзіць у бочнае каленчатае цела, далей там у першасную зрокавую кару, у другасную, трэцярадовую зрокавую кару. І такім чынам у нас паўстае вобраз сусвета, які нас атачае. Насамрэч гэта працуе трошкі іначай. Насамрэч у нас ужо у саміх мазгах канструюецца пэўная мапа таго, як павінен выглядаць свет, пэўнае чаканне таго, як для нас павінен выглядаць свет, а знешнія стымулы яны проста гэтае самае чаканне карэктуюць. Менавіта праз гэта з'яўляюцца рознага кшталту казусы, калі вы можете прачытаць якое-небудзь слова і з кантэксту зразумець, што яно там не пасуе, а потым перачытаць яго яшчэ раз і зразумець, што вы яго неправільна прачыталі ў першы раз, таму што вы чакалі нечага іншага ад гэтага слова, таму што вы яго чытаеце не па літарах, а адразу як цэлае слово альбо як некалькі словаў, скажам, калі вы такой здольнасцю валодаеце. Таму што, зноў ж такі, мазгі яны бачаць... У нашых мазгах, напрыклад, існуе устаноўка на тое, каб бачыць твары у першую чаргу. Твары, якія людзі здольныя бачыць абсалютна ў самых нечаканых абставінах, там на якой-небудзь дупе каровы знянацку пачынае цэлае сяло бачыць твар Езуса. Там збіраецца ўся акаліца пацалаваць гэтую дупу каровы, таму што яны ўбачылі там твар. Нашыя мазгі проста наладжаныя эвалюцыйна на тое, каб распазнаваць твары. Твары нясуць у сабе вельмі шмат інфармацыі. Гэта той сродак, з дапамогай якога мы камунікуем, і з дапамогай якога мы выражаем эмоцыі, выражаем сваё стаўленне да іншага арганізму, сваё стаўленне да атачэння, свой унутраны стан, у прынцыпе, скажам, наколькі мы здаровыя, ці ў нас няма некай хваробы, якая нам далягае, мы там не маем бледнага твару, скажам, альбо апухшага. І гэта ўсё твар. Твар аб вельмі шмат якіх рэчах сведчыць. Таму эвалюцыйна наш чалавечы від, ён дастасаваўся да таго, каб паўсюль бачыць гэтыя самыя твары. Не таму, што твары яны проста існуюць там у прыродзе. Не, проста мы чакаем, што мы ўбачым твар. А потым ужо, калі мы прыглядаемся так больш уважліва, мы заўважаем, што, блядь, гэта не твар, гэта дупа каровы. Блядь, я пацалаваў дупу каровы, нахуя я гэта зрабіў? Але гэта ўжо постфактум становіцца вядома. Як бы
деталі. Маргінес, ты мог бы ў 90-х зараджаць ваду по ТВ, табе для вобраза не хапае толькі абруча для валасоў. Ну дзякуй. Дзякуй. Я, калі што, менавіта гэтым зараз і займаюся. Толькі я зараджаю свае данатныя пляцоўкі. Дарэчы, заклікаю данаціць. Данаты працуюць. Можна закідваць грошы. Я, дарэчы, зараз паспрабую. Я проста бачу, што паведамленняў становіцца мала. Я паспрабую, мабыць, каго-небудзь закінуць канфу. Сёння вызвалілі яшчэ 25 чалавек з турмаў. Я вось упершыню пра гэта чую. Я на Белсаце не бачу, вось бачу, на волі выйдуць яшчэ 25 зняволеных. Ну, тут написано, што выйдуць. Яны яшчэ не выйшлі. Таму не трэба мяне дэзінфармаваць. Так, давайте зараз панапісваем каму-небудзь. Тэст. Прайшоў. Давай піздані што-небудзь яшчэ пра тое, што мазгі гэта суп, калі ласка. Табе нічога не будзе. Скажы, калі ласка, што мазгі гэта суп. Па зязе. Так. Суп. Не, ты напішы, што мазгі гэта суп. Текст. Ну суп, я ж сказал. Не, напиши, что мозги это суп. Что ты ссышься там, блядь? Мозги суп. Иди сюда, блядь. А ну иди сюда, блядь. Иди сюда, блядь, сука, блядь. А ну иди сюда, блядь. На нахуй. Супер. Аж на души полегчало, блядь. Так, давайте позакидываем людей, бля. Так. Мабуть, зараз хто-небудь долучится. Ярослав, ты калі на стрыме можаш зайсці ў канфу ў Талезе. Я там стварыў. Го канфу я стварыў. Да. Пишите, задавайте пытанні про палітыку, про польскую палітыку, про беларускую палітыку, про нейробіялогію задавайте пытанні.
Текс. Блять, реально никого в онлайне нема, только что были все на стриме. Неужели ливанули? Пиздец. Давайте яшчэ хвілінаў 10 пасядзім. Калі не набіраецца актыву, то пойдзем на Twitch. Бля, пиздец душно зрабілася. Адчыню окно. І... Ой, дыхаю зноў. Дыхаю зноў. Так. Так, беларусіяна не прыйдзе. Пишите свои паведамленні пакуль што. Пытайте что-нибудь. Что вам яшчэ распавесці? На што вам яшчэ адказаць? Сёння, дарэчы, памятная дата. У той же самы дзень 5 год таму забілі Максіма Марцінкевіча, ТСК. Пайшлі на Twitch, там хоць шабухі парофліць можна. Ну зараз пойдзем, пачакай. Хутчэй за ўсё пойдзем. Вось і Міраслаў таксама напісаў, што ён не можа. Карацей, вы зараз да 30 хвілінаў пасядзім, калі ніхто не зойдзе ў канфу, то пойдзем на Twitch. Такі неадназначны эксперымент, я б сказаў, то бок быў онлайн вялікі. Зараз ён невялікі зусім. Было шмат паведамленняў, але людзі кудысьці здрыснулі. Дзіўна гэта працуе, канешне, на гэтых вашых ютубах. То бок, ну, в прынцыпе, чаму я, напрыклад, узяўся стрыміць на ютубе ў тым ліку, не толькі праз тое, што я ўжо распавёў, а яшчэ праз вялікшую колькасць падпісантаў. Тут прыкладна ў 2 разы іх больш. Але онлайн, як вы бачыце, ён прыкладна такі ж самы, нават ніжэй зараз, чым звычайна. Таму не ведаю, ці варта стрыміць вось так на YouTube, улічваючы, што людзі хочуць глядзець відосы. На ютубе аўдыторыя нашмат больш інертная. Ну, я б не сказаў, сёння было, там, быў шэраг паведамленняў, прычым, я так разумею, тут з'явіліся некаторыя людзі, якіх раней на стрымах не было, на маіх. Але пры гэтым так, неяк усё падздулася. То бок яны нібыта няўсідлівыя нейкія.
яны гатовыя прыйсці, пару хвілінаў паслухаць і піздуюць. Магчыма, праз тое, што YouTube гэта такая пляцоўка, на якой пастаянна нейкія відосы, скажем, новыя у стужцы могуць цябе адштурхнуць ад прагляду стрыму, і ты пойдзеш проста глядзець нешта іншае, што табе падаецца больш цікавым, а на твічы ты можаш перайсці толькі на іншы стрым. Хаця людзі вось мне пісалі, што нарэшце, блядь, адэкватная платформа. Пісалі, што на твічы і беларусы не сядзяць, што яны ўсе ў Ютубе. Ну, як бы не вельмі-то іх тут шмат на Ютубе, так скажем. А Няус там у сваёй канфе сядзіць. Яшчэ хвіліна і пойдзем на Twitch. Так, добра, ніхто не долучыўся да канфы, ідзем на Twitch. Ідзем на Twitch. Давайте, зараз перападрублю на Твічы.